Надзея Ясмінска круглыя казкі. Як пекар месяц спёк. Ёсць на свеце адно мястэчка, невялічкае, з тых, што не адразу адшукаеш на мапе. Усё там звычайнае, як мае быць. Дамы і вулачкі, стары млын ля рэчкі, дрэвы ў парку, ды качкі ў сажалцы. Але раней гэтае мястэчка лічылася дзіўным, нават зачараваным. Штука ў тым, што ягоныя жыхары не бачылі ў небе месяца. У іншых гарадах і вёсках ён паказваўся, а тут ані блізка. Чаму так здарылася? Вось што кажуць. Некалі войтам, гэта значыць галавой мястэчка, быў вельмі прагны чалавек. Ён марыў ражыцца на грошы і ўвесь час выдумляў новыя падаткі. Калі жыхары збяднелі, ды амаль нічога ўжо не маглі даць, войт намерыўся абіраць падарожнікаў. Маўляў, хочаш тут начаваць ці проста шыбуеш міма? Плаці, іначай кіну ў турму. Зразумела, што пасля такога самадурства вандроўнікі пачалі абмінаць мястэчка. Войт узлаваўся і запатрабаваў грошы з самога месяца, бо той жа штоночы ходзіць праз ягоныя ўладанні. Так, гэты сквапень нават неба над сабою называў сваім. Месяц таксама ўзлаваўся і выкрасліў мястэчка з свайго нябеснага маршруту. Мінулі гады, дзесяцігоддзі. Таго прагнага чалавека ўжо даўно не было на свеце, але месяц так і не вярнуўся. Уначы на небе ззялі толькі зоркі. І так магло б застацца назаўсёды, калі б не пекар. Той пекар быў летуценнікам. Удзень ён пёк хлеб і салодкія булкі, а ўвечары ляжаў на ганку сваёй хаты і глядзеў на неба. Калісьці ён марыў стаць астраномам і назіраць зоркі ў вялікі тэлескоп, але ва ўсім мястэчку не знайшлося нават падзорнай трубы. Пекар мог з'ехаць у горад, аднак шкадаваў суседзяў. Яны ж, небаракі, застануцца без свежых пірагоў і пернікаў. Неяк да яго прыйшла думка. Як няма тэлескопа, няхай будзе хаця б свая карта зорнага неба. Такая рэдкасць не прадавалася ў мясцовых крамах. І пекар узяўся намаляваць яе сам. Аднак пэндзлі ён знайшоў толькі малярскія, нязручныя, і густая смуродлівая фарба пасавала хутчэй да аконных рамаў, чым да зорак. Што зробіш, ніхто ў мястэчку не захапляўся маляваннем. Пекар сеў ля млына, пачаў думаць і прыдумаў. Ён купіў мех цукру і мех мукі, паўсотні яек і пару слоікаў мёду. Зацягнуў усё ў пякарню і не выходзіў адтуль ажно 3 дні. За гэты час нарабіў безліч мядовага печыва ў форме зорак. Потым на падлозе падашка разаслаў сінявата-чорны аксаміт, прынёс печыва і расклаў на тканіне сузор'і. Атрымалася карта, сапраўдная, хоць і незвычайная. Прайшоў дзень, другі, а ў пекара не выходзіла з галавы думка пра печыва. Гэтулькі напёк, а сам не паспытаў. Ён залез на паддашак і паласаваўся 2 зорачкамі. Думаў, нічога з таго не будзе, ды дзе там? Калі настала ноч, пекар заўважыў, што на небе не стае 2 зорак, тых самых. Пекар спужаўся, хоценька зрабіў новае печыва і паклаў на тое самае месца. І ў наступную ноч зніклыя зоркі вярнуліся. Вось тады ў пекара з'явілася ідэя. Ён спёк вялікі пірог і паставіў яго на аксаміт сярод печыва. І познім вечарам на небасхіле паказаўся месяц, круглы і жоўты, нібы зроблены з мядовага цеста. Жыхары мястэчка выбеглі на вуліцы, каб паглядзець на такое дзіва. Тае ночы ніхто не спаў, усе і дарослыя і малыя святкавалі вяртанне месяца да самага світання. З таго часу месяц штораз змяняў сонца. Праўда, аднойчы ён стаў змяншацца і ператварыўся ў танюткі серп. Пекар занепакоіўся і зазірнуў на паддашак і ўбачыў, што пірог на карце абгрызлі мышы. Тады пекар спёк новы, і на небе зноў зазіхацела поўня. Мінула шмат гадоў, і ніхто, акрамя аднаго старога пекара, нават не здагадваўся, што мястэчка мае ўласны месяц з цеста. Толькі вось цікава, а калі сапраўднае свяціла зменіць гнеў на ласку верніца, няўжо ўначы на небе будуць зяць адразу 2 месяцы? Як думаеце?